У зграі, каб сэрцу ўсё, што можна, жыцця напрыканцы. Блішчастыя хрушчы мяне не заўважаюць. Я вольны, я самотны, з бутэлькаю ў руцэ. Жыццёвым апынаюся віры. А нада мною толькі месяц і кашан, мае сябры. Занадта цёмны час, занадта цёмны горад, нязменнае дно, адразу ж з таго. Там, дзе Казімір хадзіў, дзе паміраў патроны, да раніцы стаяць пад валетавым ліхтаром, апысканыя лакам вёрлафлекс. Дзяўчаты дэкларуюць востры секс. У гэты час я люблю вас усіх. Вы чварэнцы, зладзеі, п'яніцы, імператары сметнікаў і каралевы вакзалаў. Я люблю цябе, спрытную псіх, люблю дзядзьку, што вуліцай цягнецца, несучы бедным дзеткам галодным кавалачак сала. Без вас бы хутка апрытомніў свет. Без вас не вартым гэты быў сюжэт нават рубля. Паталагічны быт, крывавыя пейзажы, рэгіянальны сэнс не вартага жыцця, дзе сорам і ўстыд на шалях ніц не важыць, дзе 100 гадоў сіл да праўды пачуцця, там вушы працінае брыдкі смех. Там соладка і мёртва пахне грэх. Тым не менш я люблю вас усіх, адаратары нейкай там мацеры, трансвестыты вясёлыя, філосафы і графіны. Я люблю, калі горад прыціх, калі дрэвы вышэптваюць пацеры, а масты выпрастоўваюць напрацаваныя спіны. Напэўна, лепшых месцаў у свеце шмат. Напэўна, ёсць Белград і ёсць Багдад. Але гэта не тое. Ты быў калісьці тым, кім ты ўжо не будзеш. Ты меў святую моц, павагу, супакой. А зараз і дамы, і колеры, і людзі, нібыта з іншай байкі, чужое, не маёй. І часам толькі стрэха па дажджы пад месяцам, як срэбра, заблішчыць. Ціха дрэмлюць старыя муры, толькі нешта гадзіннік на фары успамінае і выстуквае сэрца ягонае час. У рыштоках шчыруюць шчуры, а меснічаў будзяць кашмары з гарадніцы на снапах Антоні ідзе Тызенгаўз. Як толькі зробіць ён апошні крок.